Далучайцеся да гэтага праекта. Гэта будзе цікава. Калі ёсць у вас такое жаданне, не трэба казаць сабе: я не ўмею маляваць. Можна быць прафесійным мастаком, можна не быць. Можа быць, вы малявалі апошні раз 70 год таму, але зараз у вас ёсць магчымасць аддацца творчасці і падзяліцца сабой з тымі, каму зараз цяжка. Ну, безумоўна, тут будуць добраахвотнікі. Таму гэта ўжо добры пасыл, добрая думка ў самым пачатку гэтай працы. Не будзе дрэнных людзей сярод удзельнікаў. Яны папросту нават не змогуць пачытаць вашу аб'яву. І таму гэта ўжо будзе пасыл дабра. І кожны будзе думаць, як зрабіць, што зрабіць. Можа быць, узгадваць сваё дзяцінства, можа быць, думаць пра сваіх дзяцей, можа быць, пра кветкі, можа быць, пра неба. І такім чынам не толькі узбагацяцца, мы кажам пра дактары, медсёстры, медперсанал, які зараз, якому вельмі цяжка, але узбагацяцца і удзельнікі праекта, таму што кожны пабудзе сам насам з сабой, са сваімі думкамі, і іх, у рэшце рэшт, увасобіць на палатне. Таму вельмі прыгожая ідэя. Яно будзе дапамагаць. Канешне, не так, як ін'екцыя, напрыклад, вынік, якой мы ведаем. Канешне, не так гэта проста. Гэта іншым шляхам перадаецца энергетыка.